Партрэты маленькіх удзельнікаў чорнай пешкі будуць сустракаць усіх гасцей фестывалю. У цэнтры кожнага фотаздымка сапраўдны прыхільнік чорна-белай гульні. Дзеці ўвасабляюць сабой шахматныя фігуры, перадаюць іх характар, але ў той жа час раскрываюць сябе. Дзеліцца ідэяй выставы фотомастак Юрий Соколюк. Очень много работ имеют глубокий смысл. Их очень можно долго рассматривать. И визуально мы видим сначала фигурку, потом видим какого-то человека, эмоции, настроение. Начинаем изучать более плотно картинку и замечаем, что Дарья любит, например, книжки читать, и она лежит на книжках. Шахматны фестываль «Чорная пешка» пройдзе ў Брэсце ў другі раз, і праграма гэтага года значна шырэй, адзначаюць арганізатары. Удзельнікі згуляюць больш за 20 000 партый у 16 розных турнірах, але самым рэзанансным абяцае быць міжнародны кубак легендарнага савецкага и российского шахматиста Анатолия Карпова. Особенность этого года – это звездный гость. К нам в Брест приезжает 12-й чемпион мира Анатолий Карпов. Анатолий Евгеньевич посетит Брест, даст автограф-сессию и прочтет лекцию в школе шахмат «Черная пешка». Акрамя гэтага удзельнікаў і гасцей фестывалю чакае шмат майстар-класаў, лекцый і забаў. Далучыцца да шахматнага свята змогуць усе жадаючыя.